Кніга прарока Езекііля, раздзел 14. «І прыйшлі да мяне некаторыя са старэйшын Ізраэля і селі перада мною. І Господ прамовіў да мяне гэтыя словы: Сын чалавечы, гэтыя людзі ўвялі ў сэрцы свае ідалаў сваіх і паставілі перад абліччам сваім спакусу злачыннасці сваёй. Ці ж маю я адказаць ім, калі спыталі яны? Дзеля таго размаўляй з імі і кажы ім: гэта кажа Господ Бог. Кожнаму з дому Ізраэля, які ўвядзе сваіх ідалаў у сэрца сваё і паставіць спакусу злачыннасці сваёй перад абліччам сваім, і прыйдзе да прарока, пытаючы мяне праз яго, я, Господ, сам адкажу яму адпаведна да ліку ідалаў яго. Каб захапіць дом Ізраэля ў сэрцы яго, у якім адышлі ад мяне з прычыны ўсіх сваіх ідалаў. Дзеля таго скажы дому Ізраэля: гэта кажа Господ Бог. Адвярніцеся і адыдзіце ад сваіх ідалаў, ды ад усіх сваіх агіднасцей адвярніце абліччы вашы. Бо я, Господ, сам дам адказ кожнаму з-паміж ізраільцаў і чужынцаў, пражываючых у Ізраэлі, калі хто адвернецца ад мяне і ўвядзе ў сэрца сваё ідалаў сваіх і паставіць перад абліччам сваім спакусу злачыннасці сваёй, і прыйдзе да прарока, каб праз яго спытаць мяне. І звярну я аблічча маё супраць таго чалавека, і зраблю яго знакам і прыказкай, і выключу яго з майго народа, і даведаецеся, што я Господ. І калі прарок памыліцца і прамовіць слова, я, Господ, падману таго прарока і выцягну руку сваю супраць яго, і знішчу яго з-паміж народа майго Ізраэля. І возьмуць адказнасць яны за сваю правіннасць. Правіннасць прарока будзе такая ж, як і правіннасць таго, хто яго пытаў, каб дом Ізраэля не адыходзіў больш ад мяне і не апаганьваўся ніякімі сваімі грахамі, але каб былі яны маім народам, і я каб быў іх Богам, кажа Господ Бог. І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы: Сын чалавечы, калі якая зямля заграшыць супраць мяне, каб крывадушнічаючы, я выцягну руку маю супраць яе і зламлю падпору хлеба яе, і спашлю на яе голад, і вынішчу на ёй чалавека і жывёлу. І калі будуць там 3 чалавекі гэтыя, Ной, Даніэль і Ёў, дык толькі яны дзеля справядлівасці сваёй вызваляць душы свае, кажа Господ Бог. Бо калі на гэтую зямлю нашлю я найгоршых звяроў, каб абязлюдзіць яе і зрабіць з яе пустыню, дзе ніхто, акрамя дзікіх звяроў, не зможа праходзіць, і калі ў ёй будуць гэтыя 3 чалавекі, жыву я, кажа Господ Бог. Яны не вызваляць ані сыноў, ані дачок, але толькі яны самі вызваляцца, а зямля стане пустыняю. Або калі на зямлю гэтую я ўзвяду меч, і калі скажу мечу: ідзі праз гэтую зямлю, і знішчу я на ёй людзей і звяроў, і тыя 3 чалавекі застануцца ў ёй, жыву я, кажа Господ Бог. Не вызваляць яны ані сыноў, ані дачок, а вызваляцца толькі яны самі. Або калі на гэтую зямлю я напушчу заразу і ў крыві вылью гнеў мой на яе, каб выгубіць адтуль людзей і жывёлу, і калі Ной, Даніэль і Ёў будуць у ёй, жыву я, кажа Господ Бог. Ані сыноў, ані дачок не вызваляць яны, але самі дзеля сваёй справядлівасці вызваляць свае душы. Бо вось, так кажа Господ Бог: калі бо на Єрусалім я напушу 4 свае страшныя бяды, меч і голад і дзікіх звяроў і пошасць, каб у ім вынішчыць людзей і жывёлу. Аднак застанецца ў ім збаўленне для тых, хто выведзе сыноў і дачок. Вось прыйдуць яны да вас, і ўбачыце вы іх паводзіны і іх учынкі, і суцешыцеся пасля няшчасцяў, што навёў я на Єрусалім, і пасля ўсяго, што я на яго навёў. І яны суцешаць вас, калі ўбачыце іх паводзіны ды іх учынкі, і пераканайцеся, што не без падстаў зрабіў я ўсё, што я яму зрабіў, кажа Господ Бог.